Мы почули таки выраз, что город реконструируется с облагораживанием прилегающей территории. Мы зайшли ў дворык каля самой Савецкай плошчы, дзе ў доме номер 7 падчас сваёй рэвалюцыйнай дзейнасці жыў Кастусь Каліноўскі. І ўбачылі там ясны прыклад безгаспадаршчыны. У самім цэнтры горада не хапае звыклых умоў жыцця. Мы запыталі ў жыхароў гэтых дамоў пра тое самае облагораживание прилегающей территории. Ну вот мы проживаем в этом доме. У нас нет практически ни воды, ни горячей воды, ванны нет, туалетов нет. Облагораживается центр. Но мы практически этого не ощущаем. К нам весь город входит в наш туалет. И то, и днем. И когда в праздники приходят люди, которые просто свои нужды справляют, потому что им негде сходить. Но каждый день, это, считайте, 500 литров мочи уходит в землю. Мы здесь живем, напротив тюрьмы, но нам кажется, что мы находимся в тюрьме. Даже взять ту реконструкцию, которую сделали в Советской площади, конечно, красиво, благоустроено все. А мы живем, и нас никто не замечает. Нас закрыли вот этим забором. Пятачком этот называется уже вонючий туалет, или как там его назвать. Мы уже просто не можем здесь жить. У нас маленькие детки, им негде играть. В туалет мы сами ходим же, туда же, мужчины и женщины, в один туалет ходим по очереди. Занимаем даже очередь. А когда по 300-400 человек в день проходит, а потом еще больше к вечеру, нам уже некуда обратиться и некому сказать, сколько мы уже натерпелись всего-то. Вот стоит Инна, у нее 2 детей, маленькие детки. Куда ей идти? Что делать? Помогите нам с этим вопросом. Пускай облагородит наш дух. Нас наш никто туалет. Не слышит, ни вопросы, ничего. Все пропускается мимо ушей, все, что мы говорим, куда мы говорим, и ничего не делается. Просто забросили нас так, как и надо. Сказали ждать расселения. Какое расселение? Делать ничего не хотят. Вы самі ўсё чулі, дадаць нам няма чаго. У апошні час мы бачым тэндэнцыю будаўніцтва мала каму патрэбных велізарных элітных дамоў і гатэлей. Зразумела, што з'яўляюцца такія будынкі ў цэнтры горада, побач з невялічкімі помнікамі нашай архітэктурнай спадчыны. Яскравы таму прыклад гатэль бізнесмена Сімашкі. У хуткім часе на гэтым месцы з'явіцца 10павярховы гатэль з некалькімі зоркамі. Побач зноў 10павярховы элітны дом, а ў гэты час жыхары на вуліцы Савецкай мараць аб гарачай вадзе. Мы нагадаем вам, што ўсе гэтыя падзеі ідуць так званай мінскай рэстаўрацыяй. І гэта ўжо не адзіныя выпадкі, а тэндэнцыя. Вось дамы па вуліцах Сацыялістычная, Урыцкага, Гараднічанская. У першапачатковым выглядзе мы іх ужо не забачым. Усё гэта будынкі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Нават у гэты спіс магчыма занесці флігель палаца адміністратара, які пабудаваны яшчэ ў 1783 годзе па праекту вядомага італьянскага архітэктара Джузеппе Сакко. Трэба дадаць, што будынкі руйнуюцца не толькі для дальнейшага будаўніцтва муляжу, а яшчэ і дзеля пашырэння дарог, і дзеля будаўніцтва на іх месцы шматпавярховых дамоў, гандлёвых і пацішальных цэнтраў. Прычым помнікі архітэктуры затым нідзе не аднаўляюцца. Такі лёс чакаў выдатны помнік архітэктуры канструктывізму, прыватная пякарня Гарсткі, крама «Гарачы хлеб», пабудаваная ў 1936 годзе. Была зруйнавана 6 кастрычніка 2006 года у 8 гадзін 45 хвілін раніцы. Сюжет пра яе без каментарыяў. Краеведы и историки отстояли здание, памятник конструктивизма. Работа по его сносу приостановлена. Сейчас решается вопрос о внесении его в государственный список историко-культурных ценностей Беларуси.
На сегодняшний день судьба его пока окончательно не решена. Поэтому мы еще раз соберемся вот с учетом тех писем, которые мы получили из Министерства культуры, с архитектурой, со специалистами. Еще раз вернемся к этим актам об аварийности. Если можно что-то делать, значит будем решать. Если он действительно впишется в ту архитектурную концепцию города, которая вот у нас разработана и воплощается в жизнь. Двухэтажное кирпичное здание в центре города построено в 1936 году. Дома в таком стиле в Западной Европе начали строить в начале 20-го столетия. Это строение считается уникальным примером архитектуры конструктивизма, памятником истории и культуры межвоенного периода, а также ценным объектом для научных исследований в области искусствоведения, архитектуры и истории. Конструктивізм, він заходній білоруський, він мало вивищений. Коли казати про Мінськ, до прикладу, є Академія наук в стилі конструктивізму, є Дом Ураду в стилі конструктивізму, а заходні білоруські помніки, вони мало вивищені. І будинок у місті Гродно, він один з самих адметних будинків конструктивізму. Таким же шляхом, дзеля пашырэння дарогі, будуць знішчаны будынкі па вуліцы Вялікай Траецкай. Дзеля пашырэння старога моста будзе знішчаны півавараны завод, былы палац беларускіх магнатаў-сапегаў. Справа ў тым, што колькасць машын на аднаго чалавека ў Гродні з'яўляецца большай, чым у іншых месцах нашай краіны. Зразумела, што вузкія вуліцы старога горада не вытрымліваюць такі велізарны поток машын. І кожны вечар магчыма назіраць пробкі ў цэнтры. Трэба нешта рабіць, бо праблемы трэба вырашаць. У заходняй Еўропе, у такіх гарадах як наш, такой праблемы не існуе. Уся гістарычная частка горада з'яўляецца пешаходнай. У нашым жа выпадку, у савецкі час, на наш погляд, была зроблена вялікая памылка. Асноўны поток машын пусцілі праз гістарычную частку горада. Яшчэ не позна. Магчыма заставіць цэнтр для грамадскага транспарту, службовых машын і, зразумела, пешаходаў. А пашырыць магчыма любы з новых мастоў. Пашыраць дарогі ў новых раёнах, дзе не патрэбна руйнаваць помнікі гісторыі і культуры. Што там гэта неабходна, мы не сумняемся. Некаторыя з вас, мабыць, палічылі наш фільм зашмат агрэсіўным. На самой справе робіцца ў нашым горадзе шмат і станоўчага. Вось, напрыклад, прыгожыя нанова перафарбаваныя гатэль Ромера і палац віцэ-губернатара. Улюбленым месцам гродзенскай моладзі не толькі стаў фантан у парку Жылібера. Ужо немагчыма ўявіць сабе горад без шчаслівых дзяцей, якія заўсёды гуляюць каля фантану. Немагчыма ўявіць сабе горад і без спатканняў закаханых у адноўленай швейцарскай даліне. Зразумела, што рэканструкцыя гэта неабходнасць, але з'явіліся людзі, якія актыўна выступаюць супраць гэтай ідэі. Магчыма зразумець і тых, і іншых. Гораду патрэбна рэканструкцыя, але ж некаторыя метады яе, на наш погляд, не лепшыя. Мы прапанавалі выхад з транспартнай праблемы горада. У выпадку з будынкамі мы прапануем знайсці разумны кампраміс абодвум бакам. Патрэбна, каб у кожнага аб'екта з'явіўся пашпарт, у якім была канкрэтна напісана, па якой прычыне і чым будуць лячыць дом. А таксама абавязкова запытваць гісторыкаў і краязнаўцаў нашага слаўнага горада. Любы стары горад патрабуе мабільнасці. Неабходна сумясціць і старыну, і турбавацца о камфорце дзеля людзей. Адначасова нельга страціць унікальнасць горада, яго непаўторнае абаянне.
Не хочацца, каб горад быў штучна набліжаны да астатніх гарадоў нашай бацькаўшчыны. Гораду патрэбны праспекты, але не ў гістарычным цэнтры. Будынкам горада патрэбна рэстаўрацыя, але не знос іх. І якім будзе горад, залежыць толькі ад нас саміх.